всі ласки і опіки, тут на світі і навіки, в небесній хвалі. Станьмо покорно, вибирать Христом, сменится скоро, в свете мы живем, вирус ползадашевую, духом правды накирує нас у вечный дом. Вирус ползадашевую, духом правды накирує нас у вечный дом. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'яєм. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. Із-під гори кланялися синьому, отдали пошану Богу нашому. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. Обвестил ангел святый об чудах там, неведомых на землі рані людям. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пане з вами. И с Духом Твоим. Збираемся ў нядзельны дзень, калі касцёл святкуе свята Хросту Пана. Узгадваем, што і мы калісьці былі ахрышчаныя. Ахвяра святой мшы складаецца за памерлага Івана Рослік, праз заступніцтва айца Фабіяна. Просім, добры ойча, прымі яго душу у краіну вечнага адпачынку і вечнага шчасця. Зараз адбудзецца благаслаўленне вады і акрапленне вернікаў. Хрысціяне ўсходу адзначаюць успамін Хросту Хрыста ва ўрачыстасць аб'яўлення Пана. Мы паводле рымскага абраду азначаем таямніцу Хросту Хрыста сёння, у нядзелю пасля аб'яўлення Пана. У памяць аб гэтай падзеі благаславім ваду, якой будзем акропленыя на пачатку імшы, якую таксама зможам узяць з сабою, каб рабіць ёю знак крыжа перад тым, як выйсці з дому, або каб акрапіць ёю памяшканне. Божа наш Ойча, Твой адзінародны Сын, увайшоў у воды Ярдана і прыняў хрост з рук святога Яна, свайго папярэдніка. Святы, бязвінны і беззаганны Езус не патрабаваў ачышчэння, аднак пажадаў прайсці праз гэтае абмыццё, каб асвяціць ваду, якая ў сакраменце хросту павінна была стаць крыніцай нашага ачышчэння. Просім Цябе, благаславі гэтую ваду, якой мы будзем акропленыя на знак пакаяння, якой будзем акрапляць нашыя памяшканні і рабіць на сабе знак крыжа. Няхай гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, праз які мы акунуліся разам з Хрыстом у яго смерць і ўваскрэслі з ім да новага жыцця. Ойча, падтрымлівай нас сваёй ласкай, каб мы, верныя Духу Святому, заўсёды жылі, як Твае усыноўленыя дзеці, якіх Ты упадабаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Что обяцал я у час хрещення, щиро усього приймаю. Годно сповнять Бога на наставленні, єдності бить жадаю. Богу подяку вознесем, кличаю нас у Божий дом, сім быть завсёды прагну. Богу подяку вознесем, кличаю нас у Божий дом, сім быть завсёды прагну. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую харыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе.
Помолимся. Боже, Твой Сын Одинородный пришел на свет у человечем теле. Дай просим, каб збаўца, што знешне быў да нас падобны, унутрана перамяніў нас, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амин. Читание книги пророка Исаия. Сутешьте, сутешьте, мой народ, каже вам Бог. Промовляйте до серця Єрусалима і обвішайте йому, що скончився час боротьби ягоної, що оплошене беззаконне ягоне, бо отримав він з руки пана, удвоя за свої грехи. Голос того, хто кліше у пустині. Подрихтуйте дорогу пану, равняйте у степі шлях нашому Богу. Кожная долина узвысится, кожная гора и погорок понизится, и в войсце дороги станут равниной, и ланцуги гор долиною, и з'явится слава пана, и одночасово убачить ее кожное тело, бо так сказали в устны пана. Узойди на высокую гору Сион, які несеш добрые вестки. Зроби моцным голос свой, Єрусалим, який несеш добрые вестки. Зроби моцным голос свой, не бойся. Скажи городам юдейским, вось Бог ваш, вось пан Бог, приходит з моцею, і плячо ягоне, що має владу, вось узнагароди ягоне з ім. І адплата ягоная перед яго облішам, як пастыр, ён будзе пасвіць статак свой, ягнятаў будзе браць на рукі і насіць на грудзях сваіх. З клопатам будзе вадзіць кормячых авечак. Гэта Слово Божие. Благослови, душа моя Пана, благослови, душа моя Пана. Пане Боже мой, Ти вельми
Другое читання послання святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явілася ласка Божия, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самого сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Калі ж аб'явілася дабрыня і чалавекалюбства Бога, збаўцы нашага, Ён не дзеля ўчынкаў справядлівасці, якія мы учынілі, але паводле міласэрнасці сваёй збавіў нас праз купель адраджэння і аднаўлення Святым Духам, якога шчодра выліў на нас праз Езуса Хрыста, збаўцу нашага, каб апраўданыя ягонай ласкаю мы сталі паводле надзеі спадкаемцамі вечнага жыцця. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ідем мацніше за мяне говорить Ян, і он буде хрестить вас Духом Святим і огнем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час, калі народ чакаў і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстус ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духом Святым і агнём». І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго. І быў голас з неба, які прамовіў: «Ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Калядны перыяд, які азначае самааб'яўленне Бога праз Езуса, завяршаецца сёння святам Хросту Пана па традыцыі, якая распаўсюджана на нашых тэрыторыях да 2 лютага, да свята ахвяравання Пана. Яшчэ будзем спяваць калядкі і будуць святочныя ўпрыгожанні каля касцёла і ў касцёле. Божае нараджэнне – гэта свята аб'яўлення Хрыста юдэям. Аб'яўленне Пана 6 студзеня свята аб'яўлення Хрыста язычнікам, тым, хто не належаў да габрэйскага народу. Падчас свайго хросту ў Ярдане Хрыстос аб'яўляецца усім грэшнікам, якія пакаяліся. Хрост Пана з'яўляецца вялікай падзеяй. Яе, як мы ўжо чулі на пачатку, усходнія цэрквы адзначаюць менавіта падчас аб'яўлення Пана. Яны там святкуюць хрост Пана, бо Езус аб'яўляецца тады пры хросце сваім упершыню
публічна была яўлена Тройцы Святая. Мы памятаем сённяшні ўрывак з Евангелия. Езус хрысціцца, Бог Сын. Дух Святы сыходзіць у выглядзе галубкі на яго, і голас з неба, голас Бога Айца прамаўляе, што гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў. Падзея хросту Пана, якая апісваецца ва ўсіх 4 Евангеліях, азначае публічны пачатак дзейнасці Збавіцеля. Можна сказаць, што ад аб'яўлення Пана ад 6 студзеня да сённяшняга дня, да хросту Пана, з гэтай некалькі дзён мы як бы пражылі 30 гадоў біяграфіі Езуса. У юдэяў толькі мужчына, якому ўжо споўнілася 30 гадоў, мог публічна прамаўляць. Інакш бы яго не слухалі. І Езус, улічваючы гэтую звычай, 30 гадоў праводзіць у Назарэце, паслухмяны Юзафу і Марыі, і рыхтуючыся да сваёй місіі таксама. Калі Езус прымае хрост, адбываюцца розныя рэчы. Першае, што важна ў хросце, гэта, што Езус атаясамлівае сябе са сваім грэшным народам, з намі. Ён прыняў хрост пакаяння з тымі людзьмі, якія ўсвядомілі, што яны грэшнікі. Гэта не быў той хрост, які мы хрышчаныя. Хрост Яна – гэта сімвал, што калі я акунаюся ў ваду ракі Ярдана і выходжу з яе, сімвалічна чысты, я усім хачу сказаць, што паслухаў пропаведь Яна Хрысціцеля, якая у чым заключалася? Пакайцеся. І хрост быў такім выражэннем пакаяння. Jesús салідарызуецца са сваім народам, які хоча раскаяцца. Мы ўжо ахрышчаны іншым хростам. Jesús як бы надаў вадзе моц змываць грахі, у першую чаргу першародны грэх. У гэтым хросце на рацэ Ярдан пацвердзілася ідэнтычнасць і місія Jesúsa. Бог Отец кажа, што гэта Сын мой умілаваны, значыць, ідэнтычнасць Jesúса якая? Гэта Бог Сын, у якім я маю упадабанне. Гэтыя словы накіроўваюць нас на місію Хрыста. Аддаць сваё жыццё за грэшнікаў, даць ім магчымасць атрымаць прабачэнне грахоў. І хрост – гэта момант такой падрыхтоўкі да Хрыста, бо вось зараз пачынаецца кульмінацыя яго дзейнасці на зямлі. Святы Дух як бы духоўна узброіў Хрыста, сыходзячы на яго ў выглядзе галубкі, даючы моц прапаведваць і аздараўляць. І наступны момант, апошні, гэта быў момант, калі Jesús публічна сябе з'яўляе усім людзям. Вось, паглядзіце, я пачынаю сваю місію. І Бог Айцец як бы публічна ухваляе гэтую місію. Усе могуць пачуць гэты голас з неба, калі, канешне, гатовыя пачуць гэты голас. Хрост Jesúsa нагадвае таксама і аб тым, хто мы такія, а не толькі хто ён такі, і якая наша місія. Па-першае, праз хрост мы становімся як бы прыёмнымі сынамі і дочкамі Бога, братамі і сёстрамі Jesúsa, удзельнікамі Касцёла, спадкаемцамі неба, святынямі Духа Святога. Хрост – гэта аснова ўсяго хрысціянскага жыцця, брама для ўсіх іншых сакраментаў. Сёння, уваходзячы ў касцёл, большасць з нас апускалі пальцы рук у купель з асвечанай вадою і рабілі на сабе знак крыжа. Навошта? Каб гэтае благаслаўленне нагадвала нам пра тое, што мы калісьці былі ахрышчаныя ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Калі я раблю гэты знак крыжа святою вадою, я запрошаны думаць пра тое, што я Божае дзіця, што я
откуплены на крыжы Христом, што я удзельнік Божай сям'і, што я абмыты і ачышчаны крывёю ягняці Jesúsa Христа, гэтага церпячага слугі Яхве, Бога Айца. Якая ж наша місія, як хрысціян? Адчуць прысутнасць Бога унутры нас, прызнаць самім сабе прызнаць, што мы маем асаблівую годнасць, годнасць Божых дзяцей. Наступнае, мы маем жыць, як дзеці Божыя, у думках, у словах, у дзеяннях, каб кожнаму Бог Отец мог сказаць: «Ты, мой умілаваны сын, моя любимая дачка, я вельмі задаволены тваім жыццём». Мы запрошаны дазволіць Божым думкам кіраваць нашымі думкамі, Божаму розуму кіраваць нашым розумам, Яго клопату стаць нашым клопатам. Весці святое і празрыстае хрысціянскае жыццё, не апаганьваць сябе нячыстасцю, неталерантнасцю, несправядлівасцю, рэўнасцю альбо нянавісцю. Прымаць жыццёвы вопыт, добры і кепскі, як дары любячага Бога, каб мы ўзрасталі ў святасці. Штодзённа ўзрастаць у блізкасці з Богам праз асабістыя і сямейныя малітвы, чытанне Божага Слова, часты ўдзел у святой імшы і у частым рэгулярным карыстанні з сакраменту пакаяння. Разам з Богам тварыць новы свет, будаваць Божае валадарства тут ужо на зямлі, валадарства спачування, справядлівасці і любові, быць соллю зямлі. Солі не трэба шмат, каб змяніць смак стравы. І мы, нас можа быць не шмат, якія будуюць Божае валадарства, але мы можам ужо змяняць гэты свет, хоць нас можа быць і нямнога. Там 1% ці 2% з усяго гораду, але увесь горад напэўна мяняецца, асабліва з таго моманту, калі тут паўстала святыня, у якой людзі моляцца і слухаюць Божае Слова. Сёння мы можам таксама задаць сабе пытанне, чаму мы хрысцім маленькіх дзяцей, калі сакрамент хросту гэта штосьці важнае, што мы рэалізуем гэтую ласку на працягу ўсяго жыцця. Яны ж яшчэ маленькія, не разумеюць, што яны прымаюць. Але ў жыцці многія выбары дарослыя робяць за маленькіх дзяцей. І як ім апрануцца, і што есці, і даць дзецям маленькім волю, так яны і ў школу не хадзілі, і па вуліцы бегалі распранутыя. Выраслі б дзікімі людзьмі, напэўна. І таму хрысціць іх у дзяцінстве азначае даць ім Божую ласку і выхаваць наступны крок, гэта абавязак бацькоў і родных, і хросных, і ўсіх дарослых, выхаваць дзяцей у веры так, каб яны былі вучнямі Хрыста і ўжо потым, як дарослыя, маглі быць сапраўднымі Божымі дзецьмі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Всемогутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, а не створанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас людзей, дзеля нашага спаўлення, сышоў з неба і ўцварыўся ад святого, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праварушаецца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых,
Яго владарству не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, які з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв Господу. Веру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у Божім світі. Да Єсуса Христа, нашого Збавцы, який з'являється святлом свету, з довером узнесем наши молитвы. Молимся за Христовый костел, каб праз хрост ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Молимся за бацькоў альбо апекуноў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб разумелі адказнасць за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молимся за памерлага Івана Росліка, душу якога давяраем доброму Богу ў гэтай святой імшы, пра заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна просім, каб добры Бог прыняў яго у краіну вечнага адпачынку і вечнага шчасця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім таксама радасці вечнай для душы памерлай Тэрэзы Рослік. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы былі ўдзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Народився Ісус Христос, ясільках малих. Хвала Богу на вишенях, супокой земли. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. У печорі були возле кличать спиротим, бо Створителя познали у дитятку тим. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Божа наш Ойча, прымі гэтыя дары, якія мы прыносім, на ўшанаванне аб'яўлення Твайго мілаванага Сына. З ласкі Тваёй няхай пераменяцца яны ў ахвяру Хрыста, які пажадаў змыць грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин. Пан з вамі, Духом Твоим у гору сэрцы, узносим и до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў цудоўных знаках на Ярдане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы паверылі, што Тваё слово прабывае сярод людзей. Духам святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Хрыста,
Твайго слугу алеем радасці, і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку убогім. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повныя хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, хто приходит у ім'я Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юсафом, яе обранником, со святими апостолами і усіми святими, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Аминь.
памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Багаранко Божий, яга Тебя решна себе, грахи світу, змилуйся над нами. Багаранко Божий, яга Тебя решна себе, грахи світу, змилуйся над нами. Багаранко Божий, яга Тебя решна себе, грахи світу, одари нас упокоїм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Как ты вошел до меня, али скажи только слова, и будь оздоровлена душа моя.
Молимся. Милосерднойче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими и сапраўды были ими, праз Христа Пана нашего. Амин. Присядьте, коли ласка, послухайте объявы. У гэтым тыдні у літургіі ў пятніцу ўспамін святога Антонія Абата, святы імшы ў стоўбцах у панядзелак у 18, у аўторак у 9, сераду, чацвер 9 і 18, пятніцу ў 9 раніцай, у суботу ў 9 і 19, у нядзелю, як заўсёды, у 11 і ў 18 гадзін увечары. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі адбываюцца па суботах у 18 гадзін. Дзякуем за ахвяраванні на работы ў касцёле і капліцы. У шапіку, ў ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш». Першы нумар часопіса «Дыялог» у гэтым годзе, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Пастырскія наведванні на наступным тыдні. Я буду працягваць наведванні кватэр па вуліцы цэнтральнай горада. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі у Слабадзе, Задвор'і, а таксама ў мікрараёне Паўночны, Северны. Перад наведваннямі вам будуць тэлефанаваць. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць пра гэта падчас тэлефоннага званка. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастав злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцею Божий, скинь пекло сатана и інших злих духов, які нас душам снують по світі. Амин. Фобіяне наш чудотворця, став печений оборонця, но шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фобіяне наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фобіяне наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширались серед братов і сестер, познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти, одари ласки хвали алтара слугу Твоего отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє наш і нашу отчину від нападків злого духа, праз Христа, Пана нашого. Амин.